Вітаю, сябры! Нешта даўно я не выходзіў у эфір, але ж тут такая нагода. Засталося менш чым 2 тыдні до святого Патрыка. Ну і, канешне, трэба было зварыць крыху стаута. Куды ж Патрык без стаута? Таму вось, все людзі ўжо нармальныя спяць, а я сядзеў, разліваў яго, каб ён карбанізаваўся да Патрыка. Вось, ніводнай змяі не пацярпела у працэсе вытворчасці. Ну, назва будзе, як і ў мінулым годзе, Snakeless Stout. Паглядзім, што атрымаецца. Да Патрыка ўжо будзе гатовы, можна будзе пакаштаваць. Ну, а каб не сумна было чакаць, у мяне ўжо паспела іншае піва, якое я назваў «Бабулін хлеб». Гэта рау-бір з кменам. Нечакана. Бабуля мне казала: кладі больш кмену, кладі больш кмену. Я кажу: бабуль, ну куды столькі? Яна: кладі, кладі. Ну і была права. Піва атрымалася выдатнае, такое крыху з кісліначкай, вэнджанае. Але кмену насамрэч мала адчувальна, толькі такія ноткі лёгкія. У наступны раз дадам болей, як раіла бабуля. Так што можна частавацца. Сколь!